Памяшканне гарадскога ваенкамата ператварылася ў залу суда. На выязным пасяджэнні слухаецца справа маладога чалавека, якога абвінавачваюць ва ўхіленні ад воінскага прызыву. Працэс адкрыты, у якасці гледачоў прысутнічаюць будучыя прызыўнікі. Праблема ухилиста ў рэгіёне хоць і не вострая, але мае месца. Из призывной кампании в призывное количество граждан, уклонившихся от мероприятий призыва, в принципе, остается на одном и том же уровне. В осеннюю кампанию 2018 года нами было направлено 9 материалов в РОВД для привлечения к уголовной ответственности. Як сцвярджае следства, малады чалавек у свой час атрымаў павестку, але на медкамісію не з'явіўся. Не адрэагаваў і на тэлефонныя званкі з ваенкамата. Кажа, што быў на заробках у Мінску. Аднак з пункту гледжання закона слушнай прычынай гэта не лічыцца, а ігнараванне прызыву тягне за собой покарание. Были у нас примеры, в том числе и уголовные дела, когда реально за нарушение несоблюдения требований призывной кампании лица подвергались, призывники, и в том числе к уголовному наказанию в виде ареста. Свою вину молодой человек признае, мае добрую характарыстыку з месца вучобы, займаецца спортом, да крымінальнай адказнасці раней не прыцягваўся. Гэтыя акалічнасці улічваюцца падчас слухання, таму абыходзіцца без пазбаўлення волі. Наказание в виде штрафа в размере 100 базовых величин в сумме 2550 рублей и общественных работ в размере 200 часов. Пакуль абвінавачаны не выплаціць штраф і не адбудзе свае гадзіны грамадскіх работ, будзе арыштаваная яго маёмасць, легкавы аўтамабіль. Рашэнне суда малады чалавек не аспрэчвае. Я планирую оплатить штраф, пойти в армию, после армии идти работать. Думаю, что буду продолжать работать штукатуром после службы. Летась по ўсёй вобласці налічылі каля 140 ухілістаў. Выязныя суды над імі праводзяць нядзеля запалохвання, каб папярэдзіць моладзь. Можна па-рознаму адносіцца да ваеннай службы, але ігнараванне прызыўных мерапрыемстваў мае сур'ёзныя юрыдычныя наступствы. Валенцін Бойко, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».